Зямля – трэці важны элемент светабудовы, які вылучаецца разам з вадой ды агнём. Па легендзе, добрыя элементы ландшафта, там лясы, палі, зрабіў Бог, а розныя нязручныя – балоты, яміны, пагоркі – чорт. Зямля ўяўляецца для беларусаў як маці ўсяго жывога, якая ўсіх родзіць і ўсіх корміць. У гэтай серыі вы даведаецеся, як нашы продкі выкарыстоўвалі зямлю ў магіі, лікаванні, варажбе, праклёнах, чаму па ўсёй краіне ёсць згадкі месцаў, якія праваліліся пад зямлю, як здабыць з зямлі скарб, ды пра вандроўкі па беларускай зямлі, ад, магчыма, самага дасведчанага ў гэтым плане чалавека, Сашы з праекта «Пошук.Інфо». І, канешне, як заўсёды, што хаваецца за міфамі пра зямлю. Што ў гэтым такога? Абурэнне, канешне. Зямлю выкарыстоўвалі у лекавай, любоўнай, ахоўнай, узбагачальнай магіі. Асаблівай магічнай сілай надзялялася зямля, узятая з-пад следу чалавека, з-пад правай нагі. На перакрыжаванні дарог, з першай баразны, з магілы. Карацей, нейкая незвычайная зямля, каб была. Зараз будзе шмат магіі. Хворы на ліхаманку у пачатку ранішняга прыпадку бег на бліжэйшыя могілкі, падаў на самую свежую, самую высокую магілу, ды ляжаў на ёй, пакуль прыпадак не скончыцца. Потым ён браў зямлю насупраць сэрца, ды завязваў яго ў кашулю ніткай. Ды павінен быў насіць гэтую зямлю, пакуль зусім не ачуняе. Таксама хворых нярэдка акурвалі з сумессю, у склад якой уваходзіла зямля. Каб вылечыць чалавека ад п'янства, бралі зямлю з купіны, з якой прабіўся крот, ды ўсыпалі яе ў гарэлку. І давалі потым п'яніцу. Таксама раілі кратовую зямлю пасыпаць па градах, каб гародніна высока падымалася. Ды таксама яе падсыпалі у гняздо да квактухі, і тады быццам бы вывадкі рабіліся больш надзейнымі. Зямля выкарыстоўвалася у варожбах і любоўнай магіі, так, каб даведацца пра будучае замужжа, дзяўчына, калі першы раз бачыла малады месяц, з-пад правай нагі брала жменю зямлі і, прынёсшы да хаты, падсыпала пад голу. Тады прысніцца той, за каторага замуж пойдзе. Каб прычараваць хлопца, дзяўчына брала зямлю з-пад правай пяткі і замазвала ў вугал печы. Калі чалавек хацеў, каб па ім сумаваў хто-небудзь, то браў жменьку зямлі з-пад яго слядоў ды падкідываў у паветра. Таксама зямлю выкарыстоўвалі ў чорнай магіі. Да прыкладу, вымаюць след. Узятую са следу зямлю зашываюць у торбачку і сушаць. Так павінен сохнуць і той чалавек, чый след вынуты. Каб выклікаць у каго-небудзь боль у нагах, чараўнік браў трохі зямлі са следу таго чалавека і клаў яе за кару ці за трэску ад нейкага дрэва. Праклінаючы, ламалі свечку і засыпалі яе зямлёй. Верылі, а некаторыя, пэўна, і да сёння вераць, што калі ўзяць з магілы зямлі і прынесці яе пад хату другому чалавеку, то з ім абавязкова здарыцца бяда. Так, чорная магія чорнай магіяй, але я хацеў пахвастацца сваімі новымі шкарпэткамі. Глядзіце, слухай сваё. Раней суполка была такая у ВК, не ведаю, ці ёсць зараз, ці карыстаецца ўвогуле нехта яшчэ ВК. Сувязь зямлі з чалавекам дае магчымасць варажбітам прадказваць пэўныя падзеі, важныя для ўсяго грамадства. Пра гэта зямля папярэджвае іх стогнам. Не стогне. Спадзяюся, ўсё будзе добра. Люблю вясенні лес тым, што травы пакуль па пояс няма, кустоўе пакуль не гэтае ўсё лісцем не зарасло і можна пралезці амаль куды хочаш. Далёка-далёка. Галоўнае ад кляшчоў напшыкацца. Ды пад ногі глядзець, каб гадзюка не цапнула. А вось ад кляшчоў я зараз і забыў напшыкацца.
Цікава, ці можна калі-небудзь пайсці ў паход і хоць на што-небудзь не забыцца? Зямля лічыцца крыніцай багацця і дабрабыту. Яна здольная памнажаць тое, што ў яе ўкладаецца, але толькі пры ўмове шчырай працы. Зямля, таксама як і вада і агонь, мае вельмі высокі сакральны статус. Людзі з павагай ставяцца да яе, як да першага элемента усяго існага. Зямлю нельга біць, абражаць, забруджваць чым-небудзь. І не гледзячы на тое, што зямля прымае людзей пасля смерці, лічыцца, што вялікіх грэшнікаў яна не прымае, а пахаванне ў зямлі нячыстых памерлых выкліча сцюжу, град, лівень ці, наадварот, засуху. У той жа час адзначаецца здольнасць зямлі пераўтвараць усё тое, што ў яе трапляе. Маці зямля ўсё прыймае, а найбольш усякае нечысці, яшчэ і дзякуе за гэта. А калі хочаш ведаць, як яна дзякуе, то навазі гною, ды і насей жыта, дык і будзеш знаць. Родная зямелька, на якой чалавек нарадзіўся, у якой пахаваны ягоныя продкі, лічылася святой і валодала ахоўнымі функцыямі. Выпраўляючыся ў чужую страну, чалавек бярэ з сабой жменю роднай зямлі і, зашыўшы яе ў шматок палатна, вешае на грудзях. Калі давядзецца памерці на чужыне, то яго прах усё ж будзе спачываць разам з роднай зямелькаю. Зямлю бралі і каб высыпаць яе на чужыне ў крыніцу, калі вада там нясмачная. Клятва зямлёй лічыцца ў беларусаў самай моцнай і непарушнай. Зямлёй клянуцца і ў доказ праўдзівасці ядуць яе. Таксама гэта можа сумяшчацца з цалаваннем зямлі ці проста з прамаўляннем клятвы з зямлёй у руцэ. Мы клянёмся табе, баразной сваёй першай на полі, і апошняй раллёй, на якую ўпадзем у журбе. Мы клянёмся табе, што ніколі, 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 так, ніколі не кінем, не кінем, не кінем цябе. Асобае значэнне зямлі надаецца ў пахавальным абрадзе. У галашэннях зямля характарызуецца як сырая, сцюдзёная і проціпастаўляецца цеплыні хаты. У пракляццях з пажаданнем смерці гаворыцца, каб на твае вочы людзі зямлю сыпалі. Яшчэ адна функцыя зямлі – размежавальная. Як поп ці хто-небудзь другі кіне на дамавіну ў магіле жменю зямлі, та душа нябожчыка расстаецца з сваім целам і ўжэ больш у яго не варочаецца. Сухой зямлёй напаўнялі падушку, якую падкладывалі пад галаву нябожчыка. Вярнуўшыся з пахавання, сяляне пяском, як ачышчальным сродкам, абціралі рукі. Закопванне ў зямлю можа асэнсоўвацца як выдаленне, дэструкцыя нечага, тоеснае спальванню, замарожванню, сушванню. Вось як у замове гаворыцца. Вы ўсе балезні, выйдзеце з... Імя чалавека трэба сказаць вон, а то я вас у зямлю зарыю, на агні спалю, халоднай вадой ахалоджваю, сцюдзёнымі льдамі замарожваю. Здавалася б, серыя пра стыхію, а магіі ды замоў, пэўна, больше, чым у серыі пра ведзьму. Зямля, так же як неба і вада, могуць раскрыцца. Звычайна яны змяняюць свой стан на вялікія святы. Так, у купальскую ноч зямля раскрываецца, паказвае ўсе свае таямніцы, а скарбы самі падымаюцца на паверхню зямлі, ды зіхацяць рознакаляровымі агеньчыкамі. Хто закопвае грошы ў зямлю і закляне, каб на столькі лет пайшлі ў зямлю, то па тых лецях грошы зноў выйдуць наверх. А калі ніхто шчаслівы ў той час не надарыцца і не забярэ, то грошы зноў ідуць на столькі лет у зямлю, наколькі былі заклятыя. О, пацешныя грыбы.
круць. Гэтае ж уяўленне пра магчымасць раскрыцця зямлі з'яўляецца асновай шматлікіх паданняў пра правальванне пад зямлю храмаў, гарадоў ды нават цэлых мясцовасцей, і што там можна пачуць гукі званоў, шум рынкавай плошчы ды іншае, што было на тым месцы. Часам за грахі людзей зямля правальваецца і пажырае цэлыя вёскі і гарады. Там, дзе зямля праваліцца, робяцца вазёра, бо, ведамо, вада туды сцякае, дзе ніжэй. Вельмі часта правальваюцца манастыры, бо Бог іх карае, як там манахі ці манашкі грэшаць. Найбольш вядомае ў гэтым плане ў нас возера Свіцязь. Я зараз на Лосвіда. Гэта як, Менскае мора не скажаш. Прыкладна як вілейскае вадасховішча для менчукоў. Гадоў 10 таму, пакуль там не былі ўсе падыходы да вады кемпінгамі платнымі занятыя. Давайце троху пра гарэлку. Гарэлку я не вельмі люблю, больш люблю бальзамы ды піва. Ха-ха-ха, дзе вы яшчэ беларускамоўныя каламбуры паслухаеце. Вось. Я набыў сабе яе толькі зараз, бо раней, шчыра кажучы, іх баяўся, бо, як і любая тэхніка, яна быццам бы можа зламацца, а гэтая яшчэ з газавым балонам яшчэ можа і выбухнуць. Але, бачу, людзі карыстаюцца, усё ва ўсіх нармалёва, і сябар летась набываў такую падобную. І карысталіся мы з ім, і нічога ў нас не выбухнула. Ды я так падумаў, што нават калі яна і выбухнець, я ж не знаходжуся побач з ёй увесь час. Паставіў ваду, адышоў там нешта робіш, насыпаў грэчку, цікаву, адышоў нешта робіш. Нават, калі яна і выбухнець, спадзяюся, не выбухнець, то верагоднасць таго, што я буду побач, вельмі нізкая. І калі браць тое, што, часам надвор'е на прыродзе бывае вельмі дрэнная і вільготная пагода, і ўсё, і паліць вогнішча, каб пад'есці. Я проста ведаю, што гэта такое, што ты паўгадзіны збіраеш найменш вільготныя дровы, паўгадзіны потым гэтыя найменш вільготныя дровы спрабуеш распаліць, потым яшчэ гэтае вогнішча падтрымліваеш, каб яно добра гарэла. Пад'есці табе каштуе 2 гадзіны працы, і гэта, я не адзін раз проста клаўся спаць без вячэры, бо проста, я разумею, што лепей я раніцай пад'ем, чым буду зараз калупацца 2 гадзіны. То бок ты задзяўбешся болей, чым наешся. Сёння разам са мной у гэтай серыі будзе Александр з праекта «Пошук.Інфо». З ім мы пагутарым пра вандроўкі, пра цікавыя месцы, ён распавядзе пра тое, дзе мы зараз знаходзімся. Але, па-першае... Прывітанне. Быццам бы толькі зараз павіталіся. Ладно, нічога. Вось. Што я хацеў спытаць? Я хацеў спытаць, як пачаўся твой праект, бо я нешта гартаў Інстаграм, у меня палец таміўся гартаць, калі гэта ўсё пачалося. На Ютубе я бачу ролікі, здаецца, 10гадовай даўніны. Раскажы, калі ласка, як яно пачалося? Так, глядзі. Я дзесьці лічу, што прыблізна 10, можа ўжо 11 гадоў таму гэта ўсё пачыналася. Пачыналася гэта не зусім як вандроўны праект, нешта іншае, але нейкі грунт, нейкая база, безумоўна, гэта былі вандроўкі па Беларусі.
Але з часам змянілася, ну, і мае падыходы, маё бачанне, простое, што чым больш ты вандруеш, тым, можа, лепей ты пачынаеш разумець, дзе ты жывеш, што ты бачыш, і нават павяртаясь, вось як мы сёння прыехалі у там мястэчка, тое, якое я наведаў там 10 гадоў таму, і сёння гэта ўжо іншае зусім розныя месцы. Вось, таму так, прыблізна так. Вось, Што вандраваць можна не толькі ў адлегласці, а і ў часе. Так, безумоўна. І вось якраз апошнія, можа, там 2-3 гады я нават гэта і ўспрымаю як вандроўкі ў часе, калі ты не абавязкова ўбачыць, але ты можаш, ну, як быццам бы дакрануцца да вось гэтай ці гісторыі, ці цікавых мясцін. Зразумеў. Ну, вось як для мяне цікавы пошук інфо тым, што гэта, ну, такі не вандроўкі па самых вядомых месцах, а тое, дзе можна паглядзець, ну, Беларусь такую, якая, ну, куды на турыстычным аўтобусе не ездзіць. Можа, тады параеш, я не ведаю, 5, няхай як будзе ў розных крутых артыкулах, 5 цікавых, але не вельмі вядомых месцаў у Беларусі, куды трэба з'ездзіць. Добрае пытанне, і я заўсёды нават у галаве бывае складаю такія спісы, вось што параіць людзям. Што складана, чаму вось 5? Я паспрабую розныя, каб гэта былі розныя аб'екты. Можна 6, можна 3, там, як палічыш. Калі казаць пра такія мясціны, дзе можна адчуць дух гісторыі, але нічога не ўбачыць, я апошнім часам усім прапановую паехаць у Савіча. Гэта ці Капыльскі раён, вось я крыху запамятаваў. Ну, хай будзе Капыльскі, калі памыліўся, ну, даруйце. Нічога. Вось. Гэта такая радзіма Эдварда Вайніловіча. Гэта фігура ў гісторыі вядомая, у яго там быў свой маёнтак. Ну, карацейнічка для людзей, якіх не ведаюць, ну, тым ліку для мяне. Вось. Гэта літаральна туды прыехаць, вы убачыце нічога. Там нічога няма, то бок там ёсць палі, і вось дзесьці ў гэтай там пусташы вы можаце ўявіць, што калісьці стаяў яго палац. Але там захаваўся курган, дзе пахаваны яго дзеці. Гэта даволі сумная гісторыя. Тых, хто жывуць там у Мінску, маглі яе чуць і ведаць праз касцёл. Чырвоны касцёл, такая вядомая цікавостка. І атрымліваецца сувязь турыстычнага аб'екта чырвоны касцёл і вось такой умоўна малой радзімы Эдварда Вайніловіча. Вось кропка нумар 1 гэта Савіча. Добра, Савіча. Зараз мы знаходзімся на Лібоцкай пушы. Я магу казаць, што так, што мы ўжо знаходзімся. Знаходзімся. І я усім раю паехаць сюды, праз тое, што гэта і прыродны аб'ект, і гістарычны аб'ект, і чаму не міфалагічны аб'ект. Тут хапае самых розных там легендаў, паданняў. Убачыць тут можна і нейкую жывёлінку цікавую, тых жа зуброў паглядзець, птушак паглядзець. Вось, на Лібоцкая пуша нумар 2. Пра прыродную частку, безумоўна, трэба дадаць нейкі, можа, балаты, і хай гэта будзе Ельня. Можа, гэта турыстычны аб'ект, але трэба ведаць, што там не толькі адзін падыход. Там ёсць шмат розных падыходаў, і таму, калі натоўпы людзей вам не падабаюцца, ідзіце з іншага там напрамка, накірунка і атрымаеце задавальненне, ці едзьце туды, напрыклад, узімку. І ўсё, і не будзе людзей. Я быў узімку літаральна адзін. Толькі я і ўсё. Вось. Што яшчэ паглядзець? Калі казаць пра аб'екты гістарычныя, каб яны вось вас маглі ўразіць, Смальяны, Віцебская вобласць. Зноўку, у мяне заўсёды ёсць блытаніна з назвамі, з тапонімамі, з націскамі. Калі ласка, не крыўдзіцесь. Не, Смальяны, там я не ведаю, але, ну, добрае месца, я там быў. Мне таксама вельмі спадабалася, вось так. Можна там і рэшткі касцёлу, рэшткі царквы, там ёсць каплічкі, галоўнае, там ёсць былы замак. Усё, што трэба, каб дакрануцца да беларускай гісторыі. Ну, і гэта тое, што дакладна можа
уразіць чалавека. Вось ты прыехаў, ты бачыш гэта так зруйнавана, Да. але гэта вось Мне насамрэч, часам руіны падаюцца больш цікавымі, чым нешта адрэстаўраванае, тым больш як у нас рэстаўраваюць часам нейкіх ПТУшнікаў быццам бы запрасілі, яны ось як у лідскім замку адно в акно зробяць так, іншае в акно цэгла ляжыць так, ты думаеш, як вы маглі гістарычны аб'ект так рэстаўраваць. І таму руіны часам выглядаюць больш так і атмасферна, і зноў жа, гэта ж проста іншы, я так разумею, варыянт захавання славутасцяў, ніхто ж калізей не рэканструюе, гэта проста дарэчы, у такім фармаце штосьці яны там робяць, робяць? дзесьці чытаў, вось, але так, гэта руіны. Усё адно руіны, гэта таксама цікава. Калі працягваць спіс, хай будзе штосьці такое адноўленае ці часткова адноўленае, Косаўскі палац Пуслоўскіх. Чаму? Зноўку, гэта прыклад таго, што робіцца, што аднаўляецца. Заўсёды будзе пытанне, не бывае так, што штосьці зрабілі і ўсім спадабалася. Калі б так было, нават не цікава бы стала. Туды можна прыехаць, паглядзець, як было, як стала. Ёсць і экспанаты, вось не так даўно туды ездзіў. Цікава. Вось раю наведаць. І такі напрамак, файны, то бок па шляху зможаце паглядзець і там штосьці такое невялічкае, і заехаць там у Ружаны суседнія. Абавязкова трэба ехаць. Так, і 5-я кропка. Што бы такое параіць? У нас былі руіны, у нас быў адноўлены палац, прыродная. Трэба нейкі храм. І тут хай гэта будзе Буцлаў. Чаму Буцлаў? Ці не? Можа, калі можна змяніць, хай будзе не Буцлаў, а Камай. Ці, Камай правільна, але часам хтосьці кажа Камаі. Вось, таму зноўку не крыўдзіцеся. Гэты храм, ён не такі папулярны, але ён дакладна, яго трэба паглядзець, праз тое, што гэта абарончы тып архітэктуры, плюс ён такі сціплы звонку, але багаты ўнутры, там ёсць і крыпта, там ёсць вельмі цікавая алтарная частка, там я нават зрабіў такую памылку, сказаў людзям, вось паглядзіце, як яна змянілася, а потым мне патлумачылі у такой крыху нават злой форме, што яна не змянілася, а там алтар, ён як ёсць такая ахоўная, такая як картка, якая... Ой, тэлефон ляснуўся. З паветрам нармалёва будзе. Што? Нармалёва. Не, гук будзе нармалёвы. Вось. Так, дзе мы там? Камаі. Вось. І там нешта не так з гэтым. Не, кажы, чаго у нас тут шчыры влог. Упаў тэлефон і упаў. Карацей, там алтар, ён там сапраўды вось гэтыя абразы, яны захаваліся аўтэнтычныя, то бок старыя, але праз тое, што ёсць розныя вандалы, яго так як такая ахова ёсць, там апускаецца іншы абразік, вось, і ён так закрывае той стары. Але паглядзець на гэта безумоўна трэба. Таму хай гэта будзе 5-я кропка. Добра. Вось такое, я яшчэ думаў, якія б такія пытанні пра вандроўкі задаць. І вось мне прыйшло ў галаву, што бы ты параіў наведаць у Беларусі замежніку, а што беларусу. Вось каб, напрыклад, такое пытанне. Зноўку, залежыць ад таго, замежнік адкуль. Я вось сутыкаўся з кітайскімі турыстамі. І для іх усё, што датычыцца прыроды, іх гэта моцна захапляе. Праз тое, што у нас адрозніваюцца прыродныя умовы. Канешне, для іх гэта ўсё там, яны могуць прыехаць у тую ж Белавежскую пушу, і для іх гэта будзе, там, нешта захапляльнае і такое, чаго на сваёй радзіме яны не ўбачаць. Так. Вось, калі казаць, напрыклад, пра турыстаў там, умоўна, там Прыбалтыка, Польша, там, для іх, я думаю, глядзець там касцёлы, таксама не цікава, праз тое, што ў іх гэта ўсё ёсць, і можа, крыху цікавей. Але, можа, якраз такі савецкая спадчына ім будзе цікавей, праз тое, што павяртаясь там да праспекта Незалежнасці, ўсё гэта іх можа, здзівіць, уразіць і пакрыўдзіць, гэта ўж каму як.
Калі казаць, напрыклад, пра рускіх турыстаў, я думаю, што ім цікава паехаць у нашы беларускія атракцыі, там, дзе можна зразумець, што ёсць беларушына, і тыя людзі, з кім я размаўляў, яны якраз такі і атрымліваюць задавальненне. Калі яны бачаць, што гэта іншая краіна, тут ёсць свае цікавосткі, які толькі ёсць у нас. То бок, зноўку ж, Сула, Дыкорскі маёнтак, там музей Азерцо, гэта тое, што там каля Мінску. Калі ехаць там далей, там, дзе ёсць беларушына, беларускі дух, абавязкова, я думаю, што яны Зразумеў. Атрымаюць задавальненне. Які у нас турысты яшчэ? Ўсё, куды паехаць беларусам? Я думаю, пачаць трэба з базы. Паглядзіце ўсё, што вядомае. Нават калі там усе кажуць, што там Нясвійскі палац папса, не, трэба з'ездзіць. Калі пачынаць, то гэта наадварот. Абласныя гарады абавязкова трэба паглядзець усё, што толькі магчыма. Паглядзелі іх, трэба паехаць у гарады меншага памеру, але не менш цікавы. Калі там не былі ў Пінску, я думаю, што уразіць. Калі не былі ў Бабруйску, уразіць. Трэба ехаць. Калі ўжо пабывалі ў такіх сярэдніх, трэба ехаць там. Іўе, паехалі, атрымалі задавальненне. Калі ўжо ўсё-ўсё, тады бярыце глобус і пачынайце па глобусу Беларусі ўсё, што кропка зацікавіла, трэба ехаць. Неяк так, мне падаецца. Зразумеў. Вось у мяне дома проста гэтыя скрэч-карты, я калісьці набыў, і раёны выціраю. Іх проста паціху. Глядзі, гэта тое, што засталося ад колішняга мястэчка ці маёнтку Вялая, ці Вяла, належала яно Тышкевічам. Тышкевічы гэта, я думаю, той род, які добра вядомы кожнаму. Як мінімум пра яго чулі. Вось, гэта самае цікавае, што гэта не быў як сядзіба ці нешта такое вось галоўны маёнтак, галоўны палац. Не, гэта насамрэч паляўнічая такая сядзібка, яе нават называлі палацак. Нічога сабе сядзібка. Так нават больш. Тое, што мы бачым, гэта і не палац. Гэта не дакладна, але хутчэй за ўсё гэта нейкае дадатковае збудаванне, таму што калі пашукаць у інтэрнэце, можна знайсці здымкі, як выглядаў па-сапраўднаму мураваны палац. Ён у вельмі падобнай архітэктуры збудаваны, таксама. Але не гэта. Тут дакладна ніхто не скажа. Не скажа. То бок, хутчэй за ўсё не. Праз тое, што сам палац, вось мураваны, той, які там усе ўзгадваюць, пра які ўсе ведаюць, ён выглядаў, нешта падобнае. Быў вось гэты першы паверх з такімі арачнымі вокнамі, паверх, такі звычайны, і вось такая, як мансарда, ці такое гарышча нейкае. Вось, дадаткова быў цокаль, але палац быў больш, як мінімум у 3 ці нават 4 разы. Калі будзе магчымасць там дадаць здымак, абавязкова дадавай, каб вось паказаць, як гэта ўсё выглядала. Ёсць некалькі думак, што гэта ці звычайны флігель, ці нават нейкі свіран, ці ёсць яшчэ такое меркаванне, што гэта ёсць фоталабараторыя, дзе адзін з апошніх Тышкевічаў, які будаваў тут усё з мураваным, рабіў Бенедыкт Тышкевіч. Тут таксама трэба такую ремарку, што у Тышкевічаў была такая асаблівасць, яны ўсіх сваіх сыноў, ці быў ён Бенедыкт, потым там, напрыклад, апошні Бенедыкт Ян, апошні Бенедыкт Генрых, і з імёнамі тут блытаніна. Таму, калі нават штосьці недакладна... Як у Таргарынаў. Вось прыблізна тое ж самае. Таму два апошніх Тышкевіча, вось, хто застаў тут усё мураваным, яны цікавіліся фота. Здымкаў хапае. Старых здымкаў, як гэта ўсё тут выглядала. Выглядала файна. Нават зараз, вось сёння, калі паглядзець, давай бліжэй падыдзем. Будынак цікавы. Вось. Але пачыналася-то ўсё раней. Насамрэч, вось гэтая мураванка, яна, гэта збудаванне такое напрыканцы 19 стагоддзя. Нават хтосьці мяркуе, што
пачатак 20-го. А самі Тышкевічы тут з 1803 года. То бок за тым часам яны паспелі збудаваць драўляны палац. Што цікава, архітэктура падобная, толькі з дрэва. Ёсць тут і яшчэ адна загадка. Ніхто не ведае, колькі тут насамрэч было будынкаў. Таму што мяркуецца, што тут дзесьці вось на гэтай усёй тэрыторыі, тут пляцоўка, канешне, зараз згубілася, дрэвы, але тут стаяў першая драўляная сядзіба, драўляны палацак гэтых Тышкевічаў, куды яны прыязджалі, я думаю, ты здагадаешся, з якой нагоды. Так, каля на Лебедскай пушчы. Ездзілі яны сюды толькі з мэты палявання, таму ніхто тут не жыў увесь год. Палацак, нягледзячы на гэта, быў такі, як мае быць. Ён быў прыгожы, цікавы. Таксама, калі здымкі там дадаш, каб зразумець, што гэта такое. Загадка, якая пакінулі нам Тышкевічы, гэта тое, што ў нейкі момант яны вырашылі перабудаваць палац. І тут усе даследчыкі, гісторыкі, і аматары, яны не ведаюць, ці перабудавалі, ці пабудавалі яны другі палац, але як мне падаецца, і па старых мапах яны збудавалі цалкам новы, амаль у той жа самай архітэктуры, драўляны будынак, які побач. Таму прыблізна тут стаяў адзін палац, побач з ім яшчэ адзін. Але так сталася, што абодва гэтых будынка згарэлі. Згарэлі яны адначасова, магчыма, і ўся іншая гаспадарка згарэла. І тады ўжо той самы Тышкевіч, які Тышкевіч-фатограф, нават была выстава калісьці ў Мінску, шмат здымкаў такіх можна было ўбачыць у інтэрнэце, дзе нейкі дзіўны дзядзька ў такіх дзіўным адзенні, там апранаў розныя строі, там гэтых крысціян там неяк фатаграфаваў. Усё гэта Бенедыкт Тышкевіч, у якога і была тут фоталабараторыя. За яго часам уся гэта гажосці была збудавана. Што ў яго было далей, што было цікава, узгадваю такі факт, што менавіта гэты дзядзька першы заехаў на Лебедскую пушчу на машыне. Тое, што сёння лічыцца цалкам звычайным і нармалёвым, тады ён быў першы. І нават тут дзесьці ў яго быў гараж нейкі, ёсць і здымкі, можна адшукаць. Тое, што адзначаюць усе, гэта тое, што пры Тышкевічах, гэта ўжо першая палова 20-го стагоддзя, з'явілася, як гэта кажуць, зоапарк. Тады гэта звярынец, з якой нагоды, тут складана сказаць. Можа, Тышкевічы былі дзівакамі, якім было штосьці такое патрэбна, а можа наўпрост прага такая, не ведаю. Карацей, быў тут велізарны. Побач пушча, Але у тым-то і пытанне, што звяроў не пушчанскіх, іх тут хапала, і жывёлы ў іх тут розныя алені былі, баброў там, медведзёў. То бок ты жывёлы быццам бы які... быццам ведаеш, як зараз, як у Белавежскай пушчы. Просто яны там нейкія вальеры пабудаваны, каб не хадзіць па лесе, не шукаць, каб, я не ведаю, дзіця іх малое мог адразу пайсці, паглядзець усіх звяроў. Не валэндацца па лесе. Магчыма, так і было. На жаль, усё гэта не захавалася. Зразумела, там першая сусветная, другая сусветная. Таму нават зразумець, дзе ён быў, у той бок, хутчэй за ўсё у той, якраз такі у бок санаторыя, магчыма, гэта ўсё там было. Нам засталася такая цікавая мураванка. На жаль, стан яе пагаршаецца, але гэта тое месца, куды людзі прыязджаюць свядома паглядзець і неяк уявіць, як тут усё было пры Тышкевічах. Пытанне. Мы пагутарылі пра цікавыя месцы, якія самыя, калі можна так сказаць, нікчэмныя славутасці Беларусі. Што з таго, што, калі так можна выкруціць, што з таго, што падавалася славутасцю, насамрэч цябе моцна-моцна расчаравала?
глядзі, што мяне расчаравала. Одну хвілінку я буду добра глядзець, што яны тут. Я з тых людзей, хто спрабуе бачыць нават у самых простых і быццам бы не ой-ой-ой, важна ехалі. То вось я з тых людзей, хто спрабуе шукаць і глядзець, вось нават самая простая мясцінка, каб толькі прыемная ў ёй бачыць. А калі гэта штосьці ўжо не цікавае, зусім, я разумею, што там няма чаго глядзець. Я наўпрост там не дадаю ні ў сябе на сайце, ні там не пішу пра гэта. Вось, то бок усё, што датычыцца вось гэтага нецікавае, наўпрост праехаў міма, паглядзеў усё і не раю. А так нават любы маленечкі будыначак, ён можа быць цікавым, прывабным, таму вось не магу я так сказаць, што туды не едьце. Таму складанае пытанне. Я магу сказаць, куды не едьце. Не едьце глядзець гэты, як яго завуць, беларускі Стоунхендж, там, дзе на Бікульніцкам розе, так, на Лепельшчыне. Просто груда камянёў, быццам бы прабраныя, каб не перашкаджаць сельскай гаспадарцы. Вось тады я з такога, у чым я расчараваўся, можа, я не разбіраюся, можа, я нейкі такі цёмны, але, вось гэта ў мяне выклікала, такую зусім. Можа, просто з-за таго, што мы крэпка стаміліся тады, але вось і з майго вось не раю беларускі Стоунхендж. Тут, можа, шмат абурэнняў выкліча у каментарах, але мне не спадабаўся Веткаўскі музей. Вось цалкам я не зразумеў, што гэта за латы для іконак яны там робяць, чаму ўсе ад гэтага пішчаць, як дзеці, што ў гэтым такога? Абурэння, канешне. Тут же месца з падыходам. То бок, калі ёсць падыход, калі у музеі ёсць канцэпт, ёсць свае артефакты, яны, зноўку тут пра ўспрыманне. Для кагосьці гэта такое штосьці цікавае, для кагосьці не. Таму, але Веткаўскі музей тут, канешне, я думаю, што абурэння будуць. Вось, я кажу, просто я ж там нешта ўсе такі, ой, Веткаўскі, абавязкова ветка. Глядзі, якая шыкоўная кароўкі, шыкоўныя які прыгожаны. Вось, і я просто, гэта і прыйшлі мы ў музей, той там, нейкія эмігранты з Расіі, стараверцы, зрабілі нейкую вытворчасць гэтых ікон. Я не ведаю, для чаго это, ці то лянота ім была маляваць іконы, яны іх штампавалі з жалеза, ці то што там частку малявалі твары, астатняе ўсё гэтых, такое, я просто не зразумеў, мне вельмі гэта ўсё дзіўнавата было, і вось не зачапіла. Не, я разумею, што кожнаму сваё, я не навязваю, не кажу, не едьце туды, просто дзялюся сваім уражаннем, вы таксама можете уражаннем у каментарах падзяліцца. Што яшчэ мне не спадабалася такога? Класная вялікая славутасць, якраз, можа, маглі б заехаць, калі выязджалі. Гара Дзяржынская, найвышэйшая кропка Беларусі. Там просто нешта абшытае гэтай нержавейкай нейкай дзіўнае там гэта месца. І, зусім такое тэмак. Калі чытаеш, кропка дзеля кропкі. Мы размаўляем з чалавекам, які шмат вандруе, парай што-небудзь беларускім вандроўнікам. Не вось нікуды ехаць, а вось як, што нейкія дапамога. Ездзіць з камфортам, таму што калі будзеце ездзіць з камфортам, тады будзе менш расчараванняў, вось як з камянямі. Таму што, можа, ты праехаў
зашмат кіламетраў на ровары, стаміўся, і, канешне, а вось твоя гісторыя, я так пачуў, думаю, беларускі Стоунхендж, мне так зацікавіла, я не бываў, я гатовы ехаць, мне ўжо цікава. Вось, і я ведаю, што калі прыехаў з камфортам, адпачнуў, узяў там, напрыклад, гарбатку, каву, прыехаў, і, можа, камені падразу па-іншаму выглядалі. Вось, таму лайфхак нумар 1 – гэта камфорт, лайфхак нумар 2 – гэта абірайце дзень з добрым надвор'ем. Можа, гэта банальна, але калі вось вы прыехалі і гэта, напрыклад, вячэрні час, усё будзе у іншых фарбах. І нават тое месца, якое магло вас не зачапіць неяк, яно будзе шыкоўна выглядаць. А гэта таксама варта, таму што мы ўсе, я думаю, любім атрымліваць задавальненне ад нешта, каб штосьці было такое эстэтычнае, прыгожае. Вось, таму трэба абіраць добры час. Карыстайцесь інфармацыяй з, напрыклад, беларускай вікіпедыі. Чаму вы атрымаеце інфармацыю ад тых людзей, якія хутчэй за ўсё наведалі тое месца, куды вы збіраецесь. Таму што тут нават пытанне не як там па-руску ці па-беларуску, а тут пытанне, што рускую вікіпедыю, калі мы кажам пра цікавосткі ці нейкія славутасці, часам пішуць людзі, якія там не былі, і таму інфармацыя можа быць недакладнай. Вось я раю карыстацца беларускай вікіпедыяй. І там, да таго ж, вы можаце знайсці больш старых здымкаў, больш сучасных, па гадах. На маю думку, там больш карыснай інфармацыі будзе. Вось. Што яшчэ параіць? Можаце паглядзець у мяне ў Інстаграм цікавыя мясцінкі. Таксама можа штосьці у вас натхніць, кудысьці паехаць. Можа быць вам такім лайфхакам. Вось. А насамрэч падпісвайцесь на тых людзей, хто цікавіцца беларушчынай. У іх будзе шмат кантэнту, які дапаможа пазнаць, можа нават полюбіць і атрымліваць задавальненне ад беларускіх вандровак. Зямля такім чынам адна з асноўных стыхій светабудовы, цэнтральная частка трох'яруснага космасу. Свет населены людзьмі, жывёламі і міфалагічнымі істотамі. Асацыюецца са святасцю, багаццем, сілай і найвышэйшымі маральна-этычнымі вартасцямі, праўдай, справядлівасцю, апякунствам, а таксама з вечным адпачынкам. Выступае як жывая маральная істота, сімвалізуючая жаночы, мацярынскі пачатак, плоднасць, адраджэнне, мае непасрэднае дачыненне да ідэй метамарфоза, пераходу, смерці, а таксама кары і ўзнагароды. Тыя з якасцяў зямлі, якія лічыліся пажаданымі для людзей, намагаліся перадаць ім магічным шляхам. Рытуальны кантакт з зямлёй лічыўся надзейным спосабам атрымаць ад яе сілу, здароўе, багацце. Дарэчы, у паданнях меч, уваткнуты ў зямлю, лічыўся сімвалам валодання гэтай зямлёй. Таямніца зямлі вялікая, а сама, да чаго ж яна простая, да жыцця нас уладна клікае, падзе зерне ў яе і праростае, калі ласкі, спакою жадаем, да грудзей мы яе прыпадаем.